Пасля непрацяглай, што радуе паўзы у нас у эфіры ізноўку наш добры сябра, палітычны аналітык Віталь Цыганкоў. Прывітанне, Віталь. Прывітанне. Ну, звычайна ты сам даеш нагоды, каб вось ўсё ж таки абмеркаваць тую ці іншую падзею у нашай студыі, а тут неяк так, ну, не тое, што супала, а адмыслова так было зроблена табой, таму што адзначалі чарговую гадавіну рэвалюцыі годнасці, як это кажуць ужо беларускай, і шмат размоў адпаведна прывязана да гэтай даты было пра тое, што ці апраўданыя былі тыя дзеянні ў 20-м годзе, ці не паспяшаліся, ці так дзейнічалі, ці не так дзейнічалі, ці можа быць магчыма неяк вот вярнуцца у цяпер уже нам падаецца нейкі ідэальны 2019 ці там 15 год. Адпаведна ты зрабіў свой допіс, і часам мяне прыемна здзівілі, і таму што яны былі арыгінальныя твае погляды на пэўныя праблемы таго, што ці такі ўжо ён сапраўды быў ідэальны і спрыяльны не толькі для развіцця нейкай там нацыянальнай там свядомасці беларускай, а ўвогуле нават нейкага, хай сабе без прывязкі да нацыянальнага, але просто звычайнай грамадзянскай супольнасці у Беларусі. Так вось, тваё бачанне вось гэтага варыянту таго, што вот ведаеш, як залатая эпоха вот была у нас там вялікае княства літоўскае, а тут нейкі вот. А была залатая эпоха ў час праўлення Лукашэнкі? Ну, безумоўна, не, безумоўна. Ввогуле ніякі год там праўлення Лукашэнкі нельга бы назваць залатой эпохай, але, ну, все параўнанні і параўнальна з тым, што пасля 20-го, ну, некаторыя смінаюць 15-19 год як эпоху умоўнай лібералізацыі. Берем тут двукосці ці не, але шмат тады спрачаліся пра тое, ці можна это ўжываць, і все-таки прыходзілі да высновы, што пэўная лібералізацыя ёсць на параўнанні з тым, што было там 10-м годзе, пасля 10-го. Ну, але сапраўды, калі ўжо ты ўзгадаў, я ў гэтым допісе нагадаў некаторыя факты, которые, ну, многія людзі пазабывалі, якая была гэта неадназначная лібералізацыя, калі, напрыклад, пачаліся пратэсты дармаедаў, калі людзей хапалі там на суткі просто сотнямі, калі той же быў 25 сакавіка 2017 года, калі на вуліцы Менска вывели літаральна броневікі, бронетэхніку, і в один день, мало хто уже памятае, я специально поцікавился, у один день до 1000 человек, там недзе 800-900 по розных дадзеных схапілі в той один день в 17-м годзе в эпоху лібералізацыі, бегали за людзьмі на бронетэхнікі, ездили по Менску, хапали всіх, хто толькі збірался там больш чым 3. Нейкі момант улада вот занепакоілася, што гэтыя дармаедскія пратэсты, якія збіралі там некалькі сотняў, некалькі тысяч чалавек в рэгіёнах, што яны могуць перарасці ў нешта большее. А была яшчэ справа Білта, калі прыходзілі да журналістаў Тутбая, ну і справа Тутбая, па-іншаму можа назваць, дома іх арыштоўвалі. Была і справа Белого легіёна, калі 30 чалавек нацыянальна арыентаваных людзей за то, што яны в мінулым былі в нейкай арганізацыі патрыятычнай Белы легіён, прыйшлі, пахапалі, схапілі, пасадзілі за краты і трымалі некалькі месяцаў, пакуль не адпусцілі без всякого прад'яўлення абвінавачанняў. І зазначу без усялякіх там, скажем, прабачэнняў. Да. Ну что ты, ну взяли, ну пощадили, а что? Ганяли Белсад безлітасна, просто забаранялі, затрымлівалі кожны раз, ганяли, іншыя СМІ прымалі рэпрэсіўныя законы, і потым ужо моя галоўная думка, можа быць, гэтага допіса і ўсёй ацэнкі вот гэтага перыяду, што калі там все было, ну, неадназначна, хвалямі, там крок наперад, 2 крокі назад, там в 17-м годзе разганялі, в 18-м годзе дазволілі вялікі мітынг, хаця пры гэтым хапалі таксама выпадковых людзей, у тым ліку майго сына была гісторыя, пасля якой напісаў там такі блог, вось, просто за то, што ён был с фотоапаратам там. Але пасля 19-го, мне здаецца, гэта неадназначнасць ужо сышла, і пайшоў просто адназначна пашла хваля на згортанне всялякай так званай ці не так званай лібералізацыі і ў знешняй палітыцы, і ва ўнутранай. Ва ўнутранай памятаем, што ў 19-м годзе выбары, спачатку там былі 18-м мясцовыя, а потым 19-м палатку выбары не прапускаюць ні Анісім, ні Канапацкую, ніводнага апазіцыянера, хаця Захад вельмі гэтага чакаў ад Лукашэнкі. Потым пачынаюць прызначаць сілавікоў, Сергіенка там, потым
уже в самый выборчий час был зменены прем'ер-міністр адносна ліберальны румас на де-факто фактычна таксама сілавіка Гатоўчынка. І так вось і адбывалася, што з 19 года, я тады ўжо пра гэта пісаў, ідзе ўжо адназначная, скажем, хваля на згортванне гэтай лібералізацыі. Лукашенко рыхтаваўся да выбару 20-го года як да бітвы, як да вайны, пасля якой ён пачне рэпрэсіі. І рэпрэсіі пачаліся не в выніку тых масавых пратэстаў, а рэпрэсіі пачаліся раней. Мы нагадаем, што і Статкевіч, і Лосік, і Северынец, і Бабарыка былі затрыманыя ў маі, чэрвені, Ціхановскі в маі, чэрвені, ліпені. Тады ўжо былі сотні палітвязняў да 9 жніўня, да дня выбараў. Тады ўжо была просто безмежжа, беспределак называецца юрыдычны, калі хапалі людзей і сажалі просто за то, што яны праяўляюць нейкую актыўнасць. І ідэя ў тым, што калі грамадства было дастаткова ціхім, то і гэта, скажем, рэпрэсія была невялікая. А калі, вот як тым жа в 17-м годзе, калі з'явіліся маршы дармаедаў, некалькі сотняў чалавек, ужо тады Лукашенко, ўлада адчулі нейкую пагрозу і ўзмацніла рэпрэсія. Толькі в 20-м годзе ўжо ўлада адчувала, што пагроза ім рэальная, яшчэ на фоне ковіда і эканамічных праблем, і яна пачала ўзмацняць рэпрэсіі. І так ці іначай, вось гэты рэжым ўжо спыніўся, это был максимум лібералізацыі, якую ён мог дазволіць. Далей магло быць толькі разгром, незалежна ад таго, ці выйшлі людзі в 20-м годзе так масава, ці не, можа быць, можна абмяркоўваць, наколькі глыбокі был бы маштаб гэтага разгрома. Можа быць, не такі, як зараз. Але, паўтаруся, разгром таму, што грамадства яно вырасла і стала жадаць большего. Не толькі чаркі да скваркі. А чаму людзі выйшлі? Бо яны чакалі, не чакалі, а патрабавалі справядлівасці, патрабавалі добрых, справядлівых выбараў, просто былі абураны той відавочнай, з падманам, які адбыўся падчас выбараў. І гэта тое, што, допустим, што лібералізацыя працягвалась бы і пасля 20-го года, все роўна грамадства вырасла і пачало бы это патрабаваць. І все роўна рэжым Лукашэнкі пачаў бы за гэта грамадства разграміць і пачынаць рэпрэсіі. То бок ідэя вельмі простая. Калі вот грамадства расце, набірае сілы, набірае сваю самастойнасць, як мы кажам, непуганае пакаленне вырасла там недзе за 5-7 гадоў, так адносна невялікіх рэпрэсій, там адсутнасці рэпрэсій з 15-го года. І оно все роўна выйшла б на вуліцы, патрабуючы добрых, справядлівых выбараў, фактычна змены ўлады. І все роўна напаролась бы на такую бітву. А уже пытанне в тым, што в этой бітве, на жаль, грамадства на той момант 20-й год прайграла, таму што не было гатовае. Але у той же час шмат хто кажа там, да, мы разумеем, што рэжым ён заўсёды быў рэжым аўтарытарны, што заўсёды заціскаў. Для тых, хто, можа быць, прачнуўся толькі ў 20-м годзе, я б хацеў нагадаць, што палітычныя вязні, палітычныя эмігранты былі ўжо і пасля пратэстаў 96-го года, і далей, і пасля выбараў 2006 года, і пасля выбараў 2010 года. Можете проехать по дыаспорах и испытаться, колькі там палітычных эмігрантаў было ўжо ў тыя гады. І, безумоўна, не ў 20-м годзе з'явіліся. Палітычныя забойствы былі ў 99-м. Да, палітычныя забойствы, про это нават ужо і гаварыць, павінны про гэта ведаць. 99-м. Але размова-то ішла про тое, што здавалася б, рэжым ужо тымі рэпрэсіямі, тымі заціскамі умацаваўся, ужо быў спакойны, і былі спадзяванні і ў захада, і ў грамадзянскай супольнасці, што паступова там 2 крокі наперад, крокі назад, але неяк гэты рэжым гуманізуецца, неяк рэфармуецца, трансфармуецца паціху. І менавіта таму ж казаць, вон табе Сымбальбай каля акадэміі міліцыі ў самом цэнтры горада з нацыянальнай сімволікай, дні вышыванкі, которые потым скрал БРСМ у арганізатара у Сымбаля і радасна таксама праводзіў, але у вышыванках. Там іншыя таксама нейкія нацыянальныя. І размова про тое, што калі б 20-м годзе не было гэтага, то можа быць паступова. Да, было б что-нибудь, там выйшлі б там трошку б далі дубінкамі, трошку б пасадзілі, але потым бы ізноўку вярнуліся да гэтай паступовай
трансфармацыі. Тым ты справа, што калі ласачка, вышыванкі можна, Макей выйдзе, там іншы міністр заместо выйдзе ў вышыванцы. Песні, пляскі можна. Трошкі беларускай мовы, ну не надта много, бо там прынялі закон, там, што парламент не прымал на беларускай мове законы. Ці памятаеце, Лукашенко сказал про этот там знак дорожны, я таксама про это асобна пісаў, што вось, типа, как там режим, хуткасны режим, что вот русские люди едуць, не разумеюць, чаму тут написано хуткасны режим. Лукашенко это якраз в момант гэтай лібералізацыі заявляў. То бок, конечно, песні, пляскі, там мастацкія калектывы, вот нават цімбалба і вышыванкі можна. Чего не допустил бы режим трансформации его в больш демократичную, ці больш-менш змены улады, трансформации у больш, ну, хотя бы некая поддел уладов, якія ёсць ва ўсіх демократичных грамадствах. Хоть некая там розныя интересы розных там олигархов, умовно, вот это не допустил бы. То бок, конечно, выступайте там дзе-небудзь, гэта бы можна было быць. Калі людзей гэта, ну, задавальняе гэтыя пляскі гетта, ну, можа быць. Я просто тлумачу, што гэта, можа быць, і было б. Але не было б ніякай трансфармацыі рэжыма паступовай, рэальнай, у больш дэмакратычнай. Не было б ніякага, таксама я не закранул зараз замежны палітычны аспект, бо тады ж у 19-м ужо і скончылася, в прынцыпе, нармалізацыя адносінаў з Захадам. Я тады, бывала, там некаторыя паслы, вот з намі, з некаторымі аналітыкамі там сустракаліся за кубачкам кавы і там меняліся думкамі, абменьваліся і ну, приходили до высновы, что, в принципе, она уперлась, нормализация адносінаў з Захадам, далей нема куда ісці. В принципе, Беларусь далей не ідзе афіцыйны Менск, бо что хотел бы Захад? Ну, нейкай либерализации реальной, политичной, ну, хотя бы допустить хотя бы одного-двух человечков для проформы, допустите парламент. Не, Лукашенко нават на это не пошел. Что бы это меняло? Не, он просто показал, что нет, он в той бок не збираецца рухаться. И не збираецца он рухацца ў бок захаду в сур'ёзным сэнсе, паколькі, як я тады тлумачыў у 20-м годзе, нават былі там спрэчкі з іншымі палітолагамі, я вось все гэты яго бітвы з Расіяй успрымала як тое, што Лукашенко просто набівае себе цену. Глядзіце, які я магу быць, і калі вы будете на меня занадта націскаць і там павышаць цены за газ, то я перакінусь на захад. І я казаў, што гэта все не значыць сапраўдны крызіс там в адносінах з Масквой. Як толькі з'явіцца некая рэальная пагроза ягонай уладзе, ці з'явіцца, на жаль, рэальная прычына выбару, то ён, безумоўна, выбере Маскву як адзіны, Масква это для яго адзіны гарант ягонай улады ў крытычнай сітуацыі. Калі все нормально, можна там з Масквой пазмагацца, типа там за газ, за малако, там туды-сюды $5 больш, $5 менш, калі ему нічого не пагражае. Як толькі ему реально пагражае нешта, ён кінецца в абдымкі Масквы і на захад абсолютно забудзе, бо на захадзе, ну, яго няма апірышча, яго ніхто там не прыме за яго рэжыму. І гэта таксама адбылося ўжо не 20-го. То, што, ну, вот в дадзеным выпадку, калі спытал, то, што я казаў у 20-м годзе, калі многі думалі, што вось уже з Масквой ідзе раздор, полны там бітва будзе. Не, нічога не будзе. Это тады было зразумела, ну, а зараз все гэтыя падзеі паказалі, што, ну, калі б не было пагрозы ягонай уладзе, працягнулася бы все б так ціха. Ну, вот працягнулася бы, можа быць, я кажу, в тых рамках, якія ўлада палічыла бы, да, песні, пляскі можна было, нават нейкія там з заходнімі там, ну, не знаю, партнёрамі, нейкія там сумесныя канферэнцыі былі бы. Но реальных зменаў ва ўладзе і в структуры ўлады і ў грамадстве такіх сапраўдных не было б, ніколі б ўлада не дазволіла. Ну вот, і тыя, хто, можа быць, зараз азіраецца на тое, што адбылося, што не адбылося, на што спадзяваліся, і вось кажуць, ну да, гэта. Ну да, з дазволам, ну да, за кратамі пастаянна Севярынцам, Статкевічам, там Дашкевічам, Афнагелем, іншымі. Ну так яны самі выбралі такі шлях. А мы же на свободе. А мы же на свободе, самі вінаваты. А вот это вот ввогуле там выпадковыя типа потрапілі, а нечего по плашчадям шастаць, сядзіце баршчы дома варыце. І ўсё такое. Зато вот тихонечко у гета, але ў вышываначках с народнымі спевамі. Даже Вольскаму можна там перыядычна канцэрт у Мінску рабіць, а не ў Вільню ездзіць на яго канцэрты. Все нормально. Чаго дзёргацца было? Але вот ці сапраўды вот яно
б так і магло б працягвацца, калі б сядзелі далей, карыстаючыся тымі мінімамі магчымасцяў і грамадзянскім свабод, якія дазволіў рэжым, ці ўсё ж таки вот я рабіў такі выснову з твайго допісу, што ўсё адно гэта быў наканаваны шлях лукашэнкаўскага рэжыма ад аўтарытарызма да таталітарызма. Ну, ён был наканаваны таму, што ўлада сапраўды зразумела, што большасць народу ўжо супраць. Калі большасць народу было б за яго, як это было все-таки, як выглядае там, напрыклад, в тым же 2006 і магчыма ўжо меншай ступені там 10, мы не ведаем про 15, паколькі там не было вялікай яму пагрозы, ціхенька якраз прайшлі выборы, бо апозіцыя баялася, што вот Россия прыйдзе, это яшчэ адзін аргумент, который мы пакуль не абмяркоўвалі. Але там уже было ему ясна з весны, он же ведаў сацыялогію, то нават даже публічна там Академія навук сацыялагічная, Інстытут Академіі навук, афіцыйная структура выдала там 24% ягоны рэйтынг. Вось, і там пачалі прапагандысты гэта прытушоваць, што это там, маўляў, толькі там на такое-то пытанне, і на самой справе ён расце, і ён разумел, што большасць супрацівой, таму он пачал рэпрэсіі. А то, што вот, ну вот людзі, што, ну, скажем, такая, ну, статусная пазіцыя, там, ці людзі, якія вот кажуць, што магло бы быць так все застацца, так народ же у іх не спытал. Вот этот же народ вышел на улицы. Я ж, ну, не раз говорил, что это было такое, что вышли самые разные люди. Вышли тады в жніўні, мы ж ходили все, мы контактовали, мы слухали не только ты европейско, проевропейско, продемократично настроенные. Тады супраць Лукашэнкі былі ўсе, і прарасійска настроеныя, і антырыначнікі, і зарыначнікі. Просто вот этот жнівень, па-першае, адны былі абураныя ковідам, другія былі абураныя эканомікай, трэці былі абураныя тым, што Лукашенко зрабіў з лічбай сваёй падтрымкі. Напісаў бы 51%, як в Венесуэле, можа быць, столько бы людзей не выйшла. Четвёрты былі абураныя тым, што адбывалася з 9 по 12 жніўня на улицах Менску. І вот все это вывело людей, где был консенсус, где 80-90% было супраць его, что показывали там и опытания вулічныя. Але это были разные люди. И не значит, что все они были, там сказать, пробеларуские и продемократичные, ну, пробеларуские в сенсе так, национально ориентованные. Это то, что дало вот зараз многим людям называть их невероятные, как образливые. Ну, в тым сенсе, что сапраўды, они, как ты кажешь, прачнуліся только в 20-м годзе. Я так вогуле не схільны никого там попрекать, обвинавачивать, но и дадзеным выпадку трэба радоваться, что такие люди, которые были поза политикой, вышли. Это все жыццё была жмара оппозиции, что вось, зараз у нас выходит на митинги там 1, 2, 3 тысячи, ну, после 15-го года, там, после 10-го реально не было великих митингов. Перший был на 100-годзе БНР в 18 годзе, дозволены. А вось калі хотелось бы, каб вышло вот 100-200. И вот они вышли. И гэта ж оппозиция, частка, стали этих людей, которые, ну, сапраўды реально прачнуліся нарэшце, вышли. Не то, что в один день. Я бачила, як это адбываецца в 19-20 годзе. Я бачила, як люди апалітычныя пачынаюць читать там, умовно, Еврорадио, Хартию свободу и политизироваться. Я это назирал не в жніўні, я назирал это весь 18, 19, 20 год. Это люди вырастали, это люди меняли меркаванні, і вось яны выйшлі. І гэта некаторая частка апозіцыі пачала іх абзываць неверагоднымі за то, што яны... Было радавацца трэба, але, ну, то бок як таму, што, ну, не магло быць па-іншаму, людзі не выйшлі не таму, што іх там заклікаў, не ведаю, хто на дадзены момант многія нават не хацелі заклікаць, там уже былі сярод апозіцыі розныя меркаванні і баяліся некаторыя, што не трэба выходзіць, а іншыя былі ўжо альбо затрыманыя, альбо за мяжой. І людзі выйшлі фактычна самі, і просто гэта тое, што не было такога, што вот апозіцыя скажа выходзьце, она выйшла. Апозіцыя гаварыла 20 гадоў выходзьце, а людзі не выходзілі. А тут яны выйшлі нават без заклікаў, таму што тому выспела. Тому я кажу, что это было безвариантно. Не то, что кто-то мог сказать, ой, не выходите, слухайте. На его поглядели б тады просто як на дзівака, як на человек, які, в принципе, здрадзіл супраць народу. Вот так поглядели б на людей, которые... И, до речи, в этом сенсе некоторые менялись. Я вот специально вывучал, например, допис Зіновія Станіславовича, который, ну, да, ён и его команда до 9 жніўня, в принципе, не
не заклікалі выходзіць, сказалі, што вось трэба сядзець, не нарывацца там. А потым, калі ўсё пачалося, ну яны, ну не магу сказаць там, што пераабуліся, это неправільнае слово, а просто заулічваеце сітуацыю. Зноў Станіславович пачаў уже пісаць, што да, трэба выходзіць, вот 25 жнівня все на вуліцы. Паколькі, ну такая была аб'ектыўная рэальнасць, што большасць народа выйшла, ён стал, ну просто гэтую большасць падтрымліваць, як, так сказать, дадзеным выпадку сапраўдны палітык. Ну, не пераабуліся, а знялі абутак па беларускай традыцыі. Але вот ты памятаеш выдатна, як Лукашенко любіў там да не то что до 20-го, до 10-го года і раней там падчас сустрэч, асабліва падчас вялікіх розных прэс-канферэнцый гаварыць про тое, что ну калі народ захоча, то я ж, конечно, я тут же сойду. У 20-м годзе, безумоўна, ён уже гэта было как бы такое заігрыванне, ведаючы, што ўсё адно, ну как бы большасць за яго на той момант. У 20-м годзе ён гэта гаварыў, але ўжо з перапалоху. Навошта ён гаворыць зараз тое ж самае, фактычна. Ну, то есть, другими словами, там вы там павінны прывыкаць до того, что у вас будет, да, что у вас будет другой президент, вот мучаетесь, вот тебе живите теперь с этой вот страшной думкой. Да. Но вот навошта? Ну, тут некалькі адказаў. Ну, па-першае, я б сказаў так, што ён, напэўна, і сам дакладна 100% не ведаеце, будзе ён вылучацца ў 25-м. Канешне, вся падрыхтоўка ёсць, і вся эта гісторыя з беларускім народным сходам показала, што той сход ён не ўспрымае для сябе як вось нейкую запасную пляцоўку, а все-таки ставіць на тое, што трэба ісці ў 25-м выбірацца. Але все можа здарыцца перш з двума рэчамі, гэта яго здароўе і, ну, нейкія падзеі, так сказать, на расійска-украінскім фронте. І таму ён сапраўды, ну, я думаю, до конца в голове не вырашил. Хотел бы, безумовно, все показчики кажут, что хотел бы пойти, але, ну, до конца не вырашил. И тут, коли он так кажет, ну, соправды, это не только с 20-м, он все равно так говорил, что я стомился там, синие пальцы там, я... можно цитат кучу приводить. Самое первое, коли в 90-м, 4-м, может быть, 5-м, коли он набрался, и он сказал, не хвалитесь, Лукашенко будет 12 годов. И все так в шоку, откуль 12? 2 термина, там, 8. Ну, а он уже имел на увазе, что он поменяет 96-м Конституцию, и после этого будет еще 2 термина. Але нават ён тады такі выклік говорил 12 годов, коли все откуль... не думал, что ён будет 30. Ну, а тут спадабалася, ведаеш, знаешь, як это кажуць, вось, улада такая, ну, маўляў, стамляе, там, вось, але я гэта калісьці посмяялся, что гэта як наши любимые дранікі. Вот, здаецца, аб'еўся гэтых дранікаў, як аб'еўся улада, Лукашенко кажа, вот аб'еўся дранікаў, и больше не хочется. А тут день-два посидел, зноў. Ну, вот я на пенсии, да. Выхожу раніцай, и шо я буду рабіць? Ну, поэтому мучаетесь, чтобы мне было что робить. Я уже не буду крутить, накрутился уже, знаешь, ну ясно, что. И есть знаки на то, что вот, ну, той же, раз мы кажем про падзеі апошняга дня, той же зараз законопроект про то, что нельга абражаць минулого президента, былога и его семью. До речи, цікаво, что там будет включаться в семью, там до якой ступени, там не только дети, а там жонки детей, может быть, дети детей. Сваха, снахи, унука, жонки, дитяти. Так сказать, пару сотен человек можно в той спіс унести. Вот, не знаю, любовниц туды можно носить, ці нет. А Шейман это член семьи? Не навряд ці, да. Семья все-таки в таким сенсе для закона будет больше узкая. Але сенс тым, что да, ну ясно, для чего это закон. Але это ничего не значит. Это может быть для отводу вачэй. Это может быть тое, что, ну, на будучыню, бо сапраўды наконт 25-го пакуль вот на дадзены момант я бы дал 80/20%, что ён пойдзе, чым 80 за то, что ён пойдзе ў 25-м годзе, чым 20 за то, что ён не пойдзе. І все гэтыя, ну, акрамя всего, все гэтыя, что вот я там будзе у вас іншы, все гэтыя, ну, заклінанні, яны маюць яшчэ одну мэту, я называл некалькі, яшчэ одна мэта паглядзець на рэакцыю номенклатуры. А можа хто скокне не в той бок. Ну, так тому... Ой, боже мой, беларуская номенклатура, выхаваная 30 гадоў пугай і дзягай. Подумай уже, что вот уже можа быть Лукашенко уже мае на увазе, что круты будзе пераемнік, і трэба как бы бліжэй да яго. Вось. Лукашенко это адчуе. І сапраўды все гэты его заявы ён проверяе. Кожны раз заявіў,
Никто не рыпается. Все по-ранейшему на его просьбу вам никуда не сыходите, как же мы без вас. Ну ладно, все нормально. Знову заявил, будем глядеть зараз, может кто рыпнется. Вот. И так раз в некалькі там фактично, да, месяцев он такое заявляя, как проверить реакцию. Дарэчы, рэакцыя народная это як просто квінтэсенцыяй гэтай народнай рэакцыі павінна было, ну можа быть, у вачах прапаганды выступила тая цётенька, якая сказала, что вы ж ни в коем случае, вы ж давайте вот лучше конституцию поменяйте, и чтоб был вечно президент. Ну вот нормально, да, вот, то есть как бы все. Так не так вечно, там по конституции можно кольки завгодно терминов. А чтоб еще вечнее был. Знаешь, вот как это... Как без выборов, да? Да, чтобы вот такую вот выписать бумажку, как там у этого самого, у Булгакова, броня. Ну, да, справа в тем, и он на это что-нибудь скажет, что, ну, это хорошая такая мизансцена, показать, что вот народ потребует вогулика без всяких выборов, там, як царем был, а я таки демократичный, я кажу, не-не-не, вы что, у нас треба, как выборы были, где все демократично, я 85% наберу, абсолютно демократично, то бок параўнанні з нейкім народам, который ввогуле хоча его, это ж тэндэнцыя апошніх, ну, месяцаў, полугода стварэння культу асобы, раней не было. Я думаю, что гэтую мизансцену все ж таки не до конца Эйсмас Спяткевич продумали. Павінна была гэта цётенька бухнуться на колени. Повинен был там при словах, что вот привыкайте до другого іншего президента, где-нибудь тут тот самое упасть в обморок азаронок и пена сортаж вот у припадку. Только да, вот так. Вот это было бы да. Ну, а так, что это? Гэта калі раней, ну сапраўды мы кажам, былі все-таки нейкія, ну скажем там рацыянальныя матывы там у прапаганды для захавання Лукашэнкі, там маўляў стабільнасць, ну як яны это ўспрымалі, паслядоўнасць, там адзіны курс, там гэтак далей, то цяпер вось все больш, ну вот таких вось як культ асобы з'яўляецца, і такія вось, ну скажем, нерацыянальна нематэрыяльныя нейкія, як вот там цары і так далей. Дарэчы, мне цікава зусім пра іншае, калі вот это венесуэльскія падзеі все былі, вот я один раз клікнул, захапіўся, некалькі дзён глядзела к прапагандам, там ты жоўтыя слівы пра гэтую венесуэльскую тэму, ну там все закінули, і 2-3 дні они только про Венесуэлу писали. То бок за Мадура і ладно, як бы умоўна скажем, Беларусі яны могуць адстойваць там уладу, которая ёсць па матывах нейкіх, ну вот маўляў, ёсць у нас нейкі там жыццёвы ўзровень, там ёсць нейкі парадак, там ёсць нейкая чысціня на вуліцах, то в Венесуэле ж там гэта ж нічога няма. Это ж самая бедная краіна, якая была яшчэ в 90-е гады, 1990, я публікаваў в Фейсбуку эту таблицу, самая богатая краіна Латинской Америки. І за 30 гадоў вот кіравання гэтых двух сацыялістаў, Чавес і Мадура, яна ператварылася просто, ну, в разбураную краіну, где злачыннасць, где чвэрць насельніцтва 7 мільёнаў уцеклі, астатнія там змагаюцца з голадам, где няма ніякага, где самы мінімальны доход насельніцтва во всей Латинской Америцы уже в 2-3 разы меньше, чем у іншых краінаў, а был в 2-3 разы больше. Это за 30 в истории такой редкий выпадок, калі за 30 гадоў такое падзенне. Вось. И яны адстойваюць эту Венесуэлу, притым яны не кажуць, что это венесуэльские там досягнения некие, бо нема досягненняў. Адстойваюць чисто ідэю непарушнасці улады кіраўніка. Што б ён не рабіў. Вот раней можна было б там, что вот ён там нейкі Чавес, там нейкі сацыяльныя пераўтварэнні, там бесплатная медицина, но зараз по выніках того, что в Венесуэле ёсць, там ни медицины доступа, ни там ну сапраўды ни продуктов, дефицит, люди утекают от голода, банды там забивают людей, праўладныя банды, вось, стрелы на улицах, самая великая злачыннасць в Латинской Америце и в свете там только некалькі краінаў больше, и яны гэта адстойваюць, беларуская прапаганда. Не саромеюцца, адстойваюць венесуэльскую ўладу. То бок толькі адзін матыў. Ніякая там уже не стабільнасць, ніякая там не сацыяльнае дасягненне, не бесплатная медицина, а толькі адно: улада павінна заставацца на месцы, што бы она не рабіла. Да, а то надумали покачнуць уладу, не, замахнуліся на уладу, на змену улады шляхам выбараў.
Это что же это такое? Позорище. Трэба вот новое законодаўства внесці, да. Замах на ўладу шляхам выбораў. Удзелу ў выбарах. Праз удзелу выбораў. Альбо не удзелу выбораў. Альбо не удзел. Слухай, калі ўжо тэму выбараў закранули, 25-й год, тут таксама как бы ну я не ведаю, таксама замах нейкі на удзел у выбарах, выбары, ініцыятыва выбарчая ад трыо трыумвірата Ягораў, Прокоп'еў, Кныровіч патрабуюць, каб как бы Ціхановская выбары зладзіла, подтвердила свою, так бы мовіць, эту самую нацыянальнага лідера праз выборы. Неправильно, Дмитрий, говорить вас как отменят за это лидерка. Не национальный лидер. Что за оговорка такая неполиткорректная? Национальная лидерка. Что? Не помиляйтесь больше, а то отменят зараз феминистки в добрые замы, вас не будут запрашать. Так, что, закончится эфир, пойду шукать попелка в голову посыпать. Да. Але ўсё ж таки, як вы ставіце да вот того, что сапраўды, ну вот умоўна электаральны цикл завершается ў 25-м годзе. Что рабіць з гэтай нагоды? Ці варта што-небудзь рабіць? Ці трэба Ціхановскай нешта пацвярджаць, бо без гэтага пацвярджэння Прокоп'еву у Нью-Йорку неяк няўтульна жыць там. Я вот не поделяю вашу иронию в этом сенсе, бо в идеальной ситуации, в спокойной, скажем, вакууме, идея про, скажем, некие такие выборы была бы дастаткова лагічнай і дэмакратычнай. Ну, паколькі сапраўды Ціхановская удзельнічала ў выбарах, которые адбываюцца раз в 5 гадоў, і таму ее далі паўнамоцтвы нацыянальныя лідеркі і прэзідэнт-элект па выніку тых выбараў, якія былі ў 20-м годзе. Прэзідэнткі, электкі. Нет, электкі. Якія былі ў 20-м годзе. І ясна, што ніхто не, зноў-такі паўтаруся, вакууме, ніхто не думаў, што такія паўнамоцтвы павінны раздавацца навечна і да моманту, так сказаць, новых выбараў, як это было заявлена на канферэнцыі, да моманту перамогі дэмакратыі в Беларусі. Гэта ясна, што многім людзям не спадабалася. Я тут не маю такой адназначнай думкі і іроніі. Але вось я і таму і кажу, што в ідэале у сітуацыі абстрактнай гэта было б цалкам справядлівае патрабаванне, якое вылучылі Кнырович, Прокофьев, Егоров, провести новые выборы. Но в нашей конкретной ситуации трэба сыходзіць з таго, што я спрабую сваім палітычным аналізе рабіць, сыходзіць з рацыянальных матываў, з матываў, скажем, абсолютно, што гэта прынесе, што гэта не прынесе. Калі яны кажуць пра нейкія новыя выборы, то безумоўна, што гэта будуць выборы ў міграцыі. В сённяшніх умовах, калі сыходзіць з таго, што ёсць, што это до 25-го года не зменіцца, то в іх будуць прымаць удзел толькі людзі за мяжой. Як в выборах каардынацыйнага ўраду прыняло ўдзел 6 000, напрыклад, выборы кіраўніка, прэзідэнта, лідеркі, яны заўсёды все-таки, можа быць, прыцягнуць больш увагі, паколькі людзі больш схільныя вось адзінаму лідару, скажем, это больш важна. Можа быць, будзе не 6, будзе 10, будзе 20. І гэта самы аптымістычны прагноз, так? Допустим. Это все роўна будзе, такі чалавек будзе абраны як, прадстаўнік той самай палітычнай міграцыі. І не будуць людзі з Беларусі за яго галасаваць, як бы не старались там пераконваць, што гэта бяспечна і гэтак далей. Все-таки будуць баяцца. І тады выходзіць, што для чаго сапраўды гэтыя выбары, каб вось зрабіць такое, зрабіць, скажем, па вялікім рахунку знізіць статус, бо все-таки Ціхановскую выбіралі мільёны, а тут будзе некалькі тысяч, максимум некалькі десяткаў тысяч. Вось у гэтым істотная праблема. Чаму? Я думаю, канешне, ніхто на это не пойдзе. І з аднаго боку, гэта іхні заклік будзе праігнараваны. У каардынацыйнай радзе яны маюць безумоўную меншасць адпаведную там сваёй фракцыі, можа быць, некалькі яшчэ чалавек. Але для палемічных нападак на Ціхановскую гэта, безумоўна, аргумент будзе гучаць пастаянна до 25-го года. І, паўтаруся, ён дастаткова, скажем, лагічны аргумент, але з іншага боку, яшчэ раз, моя, скажем, думка і мой аналіз, што ён лагічны для сітуацыі в нейкім абстрактным дэмакратычным вакууме, ён не зусім
прынадны вось не зусім датычны да нашай канкрэтнай сітуацыі, дзе такія выбары нічога не дадуць, а б будуць контрпрадуктыўнымі, пагоршаць сітуацыю, і сыходзячы з гэтага, ну фактычна мала хто гэта можа падтрымаць. Ну я тут цалкам згодны, калі б гэта была магчымасць сапраўды правесці выбарчую кампанію за мяжы, не з-за мяжы, але сапраўды, каб эта выбарчая кампанія ну как бы дайшла до людзей у Беларусі, каб яны не баяліся прагаласаваць, аддаць свае галасы. Аддалі вы галасы там, я не ведаю, не за Ціхановскую, а за кагосьці іншага. Ну ради Бога, а калі мы ізноў сутыкаемся і там прагаласуе там 3-6 там 8 тысяч чалавек. Ну, вот які один аргумент, то часам могуць прыводзіць уже больш такія ну, палітычна адукаваныя людзі, прыклад той же Венесуэлы і лідара апазіцыі Гуайдо, які там сказать некалькі гадоў назад яшчэ быў агульна прызнаны лідарам апазіцыі, нават назвалі яго, што ён перамог на тых выбарах, якія былі там 4-5 гадоў назад. Вось і на захадзе его папрызнавалі некаторыя нават дзяржавы, і там нават было, што частка там венесуэльскага золотого фонду ему нібыта Брытанія аддала, паколькі ён маўляў зараз юридичный, легальный кіраўнік краіны, але все это сышло на не, і цяпер ён ніхто там у Венесуэле на этих выборах уже былі новыя лідары. Чаму так адбылося? Калі кажуць, што Ціхановская можа стаць вот як Гуайдо, я тлумачу, чым розніца, бо там Венесуэле пры ўсіх тых жудасцях, якія там робяцца, там все-таки ёсць і апозіцыя ў парламенце, і нейкія выбары мясцовыя, і там апозіцыя ў парламенце можа вылучаць кандыдата, там ёсць палітычная барацьба, і таму весь ну, цяжар палітычнай барацьбы ён перайшоў туды, і там з'явіліся новыя лідары, якія сталі зараз папулярныя, якія відавочна перамаглі на этих выбараў, якія Мадура сфальсіфікаваў, вот самае апошняе. Але у нас не такая сітуацыя, у нас ну, на жаль зараз няма, і дарэчы пры Лукашенку ніколі не было апозіцыі в парламенце уже там з 96-го года, і няма палітычнай барацьбы внутры Беларусі, она вынесена за рамкі Беларусі, і таму ну, в дадзеным выпадку я тлумачу, чаму Ціхановская хутчэй за ўсё не паўторыць, так сказать, лёс Гуайдо, будем спадзявацца. Вось. Але я скажу, што гэтая праблема 25-го года все-таки будзе такой нейкай непрыемнай хмарай звісаць, і яна будзе прынасіць вось нейкія ну, всплескі, скажем, весь час дыскусіі, эмоцыі, якія будуць працягвацца і до 25-го, і пасля. І пры ўсім тым, што гэта вось рашэнне прызначыць ее нейкай бестэрміновай нацыянальнай лідаркай, яно ну, не выклікае мне великого захопления, я не бачу такой яркой альтернативы. Ну, может быть, все-таки альтернативой было бы сказать, что ну, до такого, до магчымасці, калі можно будзе правесці больш нейкія абгрунтаваныя, так сказать, выборы іншага там нацыянальнага лідара, нацыянальнай лідеркі. Але, ну, вот чисто эта формулёўка, ну, признаюсь, у многих людей выклікае, ну, як скажем так, ад іроніі да незадаволенасці. Ну, сапраўды, как бы зразумелыя працэсы, што чым далей ад 20-го года, чым меней спадзеваў на хуткія змены пры адсутнасці нейкіх вось канкрэтных гісторый перамогаў, умоўна кажучы, цікавасць і как бы удзел у палітычным жыцці, цікавасць да гэтых палітычных дзеячоў, яна змяншаецца як у саміх беларусаў, так і у заходніх партнёраў. Это нармальны працэс, але часам вот такія дзеянні, такія вось заявы ці такія вось прысуджэнні статусаў, яны как бы адмыслова працуюць на тое, каб эту цікавасць яшчэ зменшыць. Ну, відаць, так і ёсць. Давай да не так шмат часу у нас застаецца, хацелася б яшчэ одну тэму закрануць. Вот днямі учора, здаецца, ці заўчора з'явілася інфармацыя про тое, што фактычна ва ўсіх тых так бы месцах зняволення палітвязняў прымушаюць ці там настойваюць, каб яны пісалі прашэнне аб памілаванні. Актывізаваўся Воскресенскі, які ізноўку нібыта абтэлефановвае сваякоў палітвязняў, каб тыя как бы схілялі тых сваіх сваякоў, хто знаходіцца за кратамі, пісаць такія прашэнні. Што гэта? Да чаго гэта?
гэта рыхтуецца новая новая хваля вызваленняў ці вот что это і з чым это можа быць звязана? Ну безумоўна рыхтуецца, раз такія дадзеныя ёсць, і мы дасюль не можам толкам, ну скажем, адказаць на пытанне, што гэта было минулые 18 там спрачаюцца 18-19 спрачаюцца афіцыйна 18, але можа быць і болей 18 вызваленых чалавек, бо нідзе нічога как бы не выскочыла, не прасачылася, а што было недзе камусьці зроблена в адказ. Так, і цалкам можа быць, што гэта зроблена як крок афіцыйнага Менска без сялякіх нейкіх дамоўленасцяў, просто вось такі паказальны, глядзіце, якія мы добрыя. Б, штосьці было в адказ, што мы яшчэ не ведаем і што вельмі пільна захоўваецца і, так сказаць, і Лукашэнкам, і Менскам, і ну тымі партнёрамі, хутчэй заходнімі, якія ў гэтым нешта ўдзельнічалі. І то, што зараз рыхтуецца, ну відавочна, што Лукашенко вось апошнія нейкая паслядоўнасць ёсць нейкіх такіх крокаў, дзе ён спрабуе выкарыскацца вось з гэтай расійскай ямы, якая, відаць, паглыбляецца, і дзе, відаць, таксама мы не ўсё ведаем, дзе як і што на яго, вот мы зусім не кранули, што ты мне крыўдзіш падзеі в Курскай обласці. Так мы вот до гэтага набліжаліся. Доходзім, да? Бо, ну, сапраўды, як вот паралельны працэс, мы бачым, што как-то все больш нейкіх таких знакаў, што как бы с Москвой у Лукашенки не самые приемные ёсць ситуации, скажем так, осторожно, и все больше знаков, что ну там без виз, вызволение гэтых, там всякие заявы про почёбыту, что мы давно его отпустили, а он просто вот не хочет сыходить там, бо Беларуси потребуе, а поляки отказывают, что на самой справе он готовы Беларусь покинуть. Карацей, как это жужжу, это неспроста. Нешта там отбывается, и отбывается відавочна, что вот у рамках ажыўлення, ну зараз это смешна казаць, але ну ужывем гэты стары тэрмін этой шматвектарнасці, безумоўна в іранічным і в двукосці сэнсе, но ён неяк хоча, ну не толькі расійскі чыннік, а нейкі іншы чыннік, ну скажем, ажывіць. Паколькі, ну мы памятаем, як на самой справе беспілотнікі расійскія леталі над Беларусю в той момант, калі пасля таго, як Лукашенко адвёл войскі ад межы, вось раптам сталі летаць. Вось мы бачым, як зараз расійскія тэлеграм-каналы, ну самыя такія зэтнікі шавіністычныя, накінуліся на яго, ну менавіта на яго канкрэтна за то, што ён адвёл войскі ад межы з Украінай, і гэтыя украінскія войскі, якія там стаялі, цяпер захопліваюць Курскую вобласць. Вось, і вот ён апошнія дні што робіць, он сяляк спрабуе паказаць Маскве, як ён узорны саюзнік. Вот ён кажа, что сбили там некие украинские беспилотники, все на этом смеются, как бы знаков не нашли, то, что нашли, это анекдотично, и потом он кажет, что мы уже направили войски на украинскую межу, и тут же украинское министерство обороны литерально вчера заявляет, что никаких пересовываний белорусских войсков мы не бачим, спокойно, украинцы, ничего такого нема. Вось, то бок ён имитация бурной деятельности, так? Ці падасца на гэта Москва, ну там таксама ж не дуракі. Але з іншага боку, ну вот это вечнае пытанне, якое ты мяне спытаў, ну тады я сам апярэджваючы адказваў на яго, ці пойдзе беларускае войска на вайну. І колькі разоў ад пачатку полнамасштабнай вайны у лютым 22-го года, калі здавалася ўсё, калі там в эфіры там Белсата ці Свабоды ці у тебе такое пытанне здавалі, і казалось, што большасць заяўляла, што вот всё, уже ніякого выходу Лукашэнкі няма, завтра ж беларускія войску пойдуць, я, сціснуўшы зубы, не глядзіш на то, что большасць лічыла, что это так, адказваў, нет, я лічу, что этого не будзе. І это было часам цяжка ісці супраць нібыта всіх фактаў, але ну застаецца мне і на дадзены момант, аналізуючы все факты, таксама настойваць на гэтым, што Лукашенко разумее, што вось гэта вступленне беларускіх войскаў у вайну непасрэдна на украінскую тэрыторыю, гэта яму палітычны абсалютна канец, і не толькі палітычны, магчыма. Як сказал наш с тобой знаёмы Евген Магда недавно в інтэрв'ю мне на Свабодзе. Паколькі, ну сапраўды, мало того, што ёсць у
Беларусі кансенсус вялікі, як паказвае вся сацыялогія, все там сказать допісы і падзеі, нават заявы ўлады, якія таксама ведаюць нейкую сацыялогію. Большасць беларусаў супраць удзелу Беларусі ў вайне, непасрэднага удзелу беларускімі войскамі, прытым не толькі там нейтральныя альбо апозіцыйныя беларусы, а нават беларусы, якія за Лукашэнку і якія за Расію, яны в большасці не хочуць, каб Беларусь вступала военными дзеяннямі. Вот они за Россию, но они за мир. Вот такие у нас специфичные погляды у людей есть. И Лукашенко все это разумеет. Плюс, не будем спекулировать, но есть, сапраўды, такие темы, как невядома, як поведе себе гэта беларускае войска, колькі оно падрыхтаванае, колькі там будзе дезертиров, колькі там будзе людей, якія перакінуцца на украінскі бок. Все гэта такие рэчы, которые можно гадаць, але таксама, которые павінны улічваць любые, так сказать, стратегии, любые политики при принятии неких решений. Так что я тут думаю, что он будет упираться до апошнего. Але люди на это кажут: а что, коли Москва ему скажет, все, никакие его аргументы не успрымаем, иди нападай. Па-першае, ці трэба это Москве? Одна частка пытання в дадзеным выпадку. Другая частка пытання, што ён будзе адбівацца і по-хорошаму, не по-хорошаму, то бок, хто ён такі, каб адбівацца? Але тым не менш ему удавалось гэтыя 2 гады адбівацца ў тым сэнсе, што ой, товарищ Путин, нам это всем с тобой нехорошо, это будут проблемы у тебе, и у меня, гэта только нам принесе больш шкоды. Я ж тут на заходнім фронте спину, кроў проливаю, тебе спину бараню. Танков обороняю, так сказать, Смоленск и от литовских танков. І все гэта, вось, я думаю, адбывалася на такім узроўні пераканання, на такім узроўні упрошвання, на такім узроўні абмену, там сказать, я не пойду, а вот за это я зраблю гэта, вот вам буду, моя прамысловасць будзе на вас працаваць, мае там больницы там будуць прымаць пачатку войны. І все гэта вось так, на взаемных інтарэсах. Але, тым, што в Москве можа все адбыцца нерацыянальна, и может на все рациональные аргументы они могут забыться и в некий момент психануть и сказать: я, так сказать, не хочем больше тебя, Лукашенко, слухать, давай иди войной. Что в этом выпадку будет? Я думаю, на вот в этом выпадку, вот такие мне, может быть, нетиповый анализ, прогноз, на вот в этом выпадку он будет упираться до апошнего. Покуль танки погрузить на платформы, да. Потом там что-то с платформами здарыцца, яны там запатрабуюць ремонта, потом на путях какие-нибудь склада, логістычныя цяжы, пробки. Лукашенко разумее, что выпадку... Ахмат ніяк не может дойти, потому что пробки. А что тут Лукашенко? В выпадку вот этого дзеяння, тады просто украинцы стрымаліся тады у лютым 22-го, калі з тэрыторыі Беларусі шлі войскі, летели ракеты, они не отказали ни разу, так сказать, на тэрыторыі Беларусі. То зараз уже 100 разоў они дали зразумець, что они уже стрымацца не будуць. И только калі беларускія войскі туды полезуць, то гэта будзе адказ ужо, і Менск стане легітымнай цэлю, а в адрозненне ад Москвы до Менска бліжэй. І все гэта цяпер далетае. Да, асабліва нават не просто там нейкія беспілотнікі, а калі паглядзець на бабу-ягу украінскую, то все далетае, і Лукашенко это таксама разумее. І таму ён будзе упірацца літаральна да апошняга вось такому рашэнню. І таму мы прагноз, што такое рашэнне пакуль не уяўляецца, не являецца як найбольш верагодны варыянт. Давай, закрываючы гэтую тэму і ўвогуле, как бы, на жаль, завяршаючы наш эфір, пытанне ад гледача, якое вяртае нас і да тэмы вызвалення палітвязняў, і да тэмы падзеяў на Курскай дуге. Ці можна чакаць вызвалення новых палітвязняў пасля таго, як ВСУ будзе набліжацца да Москвы? Ці будзе моцнае пашырэнне рэпрэсій у самой краіне? Ёсць нейкая ўсё ж такі, я не ведаю, звязка падзеяў таго, што адбываецца у Курскай вобласці, і того, что адбываецца ці можа адбывацца ў будучым у Беларусі. Я б не сказал, что так непасрэдна вот ёсць. Канешне, гэта зараз мы ўсе гаворым пра тое, наколькі гэта сапраўды істотны пералом у расійска-украінскай вайне. Вот, і ёсць розныя меркаванні, як мінімум трэба будзе чакаць некалькі тыдняў, ці замацуюцца там украінскія войскі, ці яны, выканаўшы свае задачы, вымушаны будуць адступіць. Мой прагноз першае, яны замацуюцца.
застаюцца, яны там не адступяць, это будзе надоўга, як мінімум, скажем так, а не то, што некаторыя расейцы лічаць, што там праз пару тыдняў все это скончыцца. 2-3 дні. Вот, і гэта мяняе менавіта характар вайны і шмат у чым. Вот, і это будзе мяняць, ну, для чего это разлічана заходні падыход да вайны, бо можа быць на фоне таких поспехаў і павялічыцца падтрымка военно-тэхнічная заходняя Киеву. Наколькі, ну, стратэгічна гэта как бы нічога не мяняе для ситуации Беларусі, нават от вызвалення палітвязня, вот мы, конечно, все это кажем, але при гэтым ну, это, конечно, будзе гучны нейкі акт, это Лукашенко нешта там за гэта безумоўна запатрабуе публічна ці не, але при этом калі вызваць 18, то кожны дзень іх павялічваецца, да? Яны бяруць новых, яны не сталі эту актыўнасць змяншаць. Яна абсалютна, нават калі нейкі час там, ну, наш сацыолог Коршунов, які это вывучае, казаў пра плато рэпрэсій, то літаральна апошні его даклад, што зноў нема плато, яно зноў павялічылася. Колькасць рэпрэсій павялічваецца, вылоўліваюць людзей, якія там 20-м годзе нешта крыкнулі з балкона ці нешта стаялі на вуліцы. Вось. І гэта таксама трэба улічваць, калі мы ацэньваем, ну, нейкі там крок афіцыйнага Менска па вызваленню, што пры гэтым яны набіраюць больш. Дякую вялікі. На жаль, трэба завяршаць нашу размову. Фактычна 1000 гледачоў у нас аднамомантна у эфіры. Карыстаючыся момантам і нагодай, я заклікаю ўсіх падпісвацца на тэлеграм-канал Віталя Цыганкова, чытайце яго інтэрв'ю на Свабодзе, чакайце, хутка вернецца са сваёй праграмай. Можна вставлюся, еще у меня есть такі праект, які мы говорим про мінулае, то які ацэньвае все мінулае 30 гадоў. Светкі Лукашенко называется, і сёння выйдзе, здаецца, сёння ці заўтра на Свабодзе выйдзе чарговы герой гэтага проекта Олесь Михалевич. У меня уже там былі Шчегельскі, Латушка, Міленкевич і Лябедька. То бок людзі, якім ёсць што сказаць, і Радзіна, Наталья Радзіна, людзі, якім ёсць што сказаць пра 94 год і пра ўсе гэтыя 30 гадоў, такія развагі пра то, як мы пражылі гэты час і што сталася з беларускім грамадствам. Таму заклікаю гэта глядзець. Так, безумоўна, падтрымліваю. Дарэчы, як вы сёння чулі па нашым эфіры, нам з Віталём таксама ёсць што сказаць па тэме так выступіць сведкамі эпохі Лукашэнкі і выказаць сваё меркаванне. Ну, мы выказваем яго тут. Такім чынам, не забывайце не толькі глядзець і слухаць і чытаць Віталя Цыганкова, яго тэлеграм-канале, на YouTube-канале Свабоды і на сайце Свабоды, але і не забывайце падпісвацца на YouTube-канал Еўрарадыё. Ставце свае падабаечкі, націскайце на званочак, расшэрвайце, ну і пішыце каментары, а мы працягнем. У нас яшчэ цікавыя спікеры для вас будуць у эфіры. Да сустрэчы. Жыве Беларусь. Жыве.